Вітаю, шановныя сябры! Сёння ў нас 8-я гутарка, якая будзе называцца «Беларусь у эпоху асветніцтва. Спробы рэформаў». Мы будзем сёння падарожнічаць у другую палову 18 стагоддзя. Час цікавы. З аднаго боку ён час вялікага заняпаду, з іншага боку гэта час, калі наша краіна і грамадства спрабавала вылезці з той ямы, у якую яна патрапіла, пачынаючы з сярэдзіны 17 стагоддзя. У гэты час людзей гераічных, людзей, якія ахвяравалі сабой за айчыну, спрабуючы яе ўратаваць, і людзей, якія здрадзілі сваёй айчыне, перайшлі на бок іншаземных захопнікаў і такім чынам спрыялі яе заняпаду, а пасля знікнення з мапы Еўропы. Гэта час, калі адначасова з уздымам адбывалася вельмі значная, вельмі вялікая спроба рэфармавання ўсіх сфераў нашага жыцця. І гэта час, калі гэтыя рэформы пацярпелі няўдачу. Чаму так сталася? Нам трэба звярнуцца увогуле да ўсёй эпохі, да характарыстыкі яе. Гэта эпоха асветніцтва. Гэта эпоха, калі многія людзі, інтэлектуальныя эліты ва ўсёй заходняй Еўропе, яны ў першую чаргу звярнуліся да таго, што грамадства еўрапейскае знаходзіцца ў стагнацыі. Грамадства еўрапейскае, яно слаба развіваецца, асабліва пасля 30гадовай вайны, якая скончылася ў 1648 годзе. Пасля рэвалюцыі ў Ангельшчыне, пасля усталявання абсалютызму ў большасці краін заходняй Еўропы, стала зразумела, што уладкаванне заходняй хрысціянскай свету яно ненармальнае. Манархіі абсалютысцкія, яны вымагалі поўнага падпарадкавання каралю, так што Людовік XIV ў Францыі заявіў: «Дзяржава – гэта я». І гэта разумелі тыя людзі, якія думалі, якія разважалі і якія узгадаваныя былі на хрысціянскім грунце. Яны разумелі, што гэта непрымальна, ненармальна, што трэба нешта рабіць з гэтым і трэба ўводзіць значную ступень свабоды ўжо ў тую атмасферу, у якой жыў той ці іншы заходнееўрапейскі народ. Пасля рэфармацыі, пасля таго вялізнага ўздыму, пасля таго, калі адбыўся падзел на галіны ўлады, калі былі падзеленыя заканадаўчыя, выканаўчыя і судовыя ўлады, калі дэмакратыя стала даволі такой звычайнай з'явай на заходнім кантыненце, адбыўся пэўны адкат назад праз рэлігійныя войны, праз тое, што эпоха рэфармацыі скончылася, праз тое, што плады рэфармацыі яны так ці інакш былі ці падважаныя, ці знішчаныя. І вось гэтыя людзі, якія пачалі рыхтаваць новую рэфармацыю, а яны казалі менавіта пра рэформы. Яны здаліся сабе пытаннем, ад чаго паходзяць рэлігійныя войны. Рэлігійныя войны, на іх думку, паходзілі ад таго, што рэлігія займае занадта вялікае месца ў жыцці грамадства, у жыцці народа, у палітычнай сістэме. Яны, у прынцыпе, сцвярджалі, што рэлігія павінна быць справай асабістай і глыбока асабістай, нават інтымнай, можа быць. І калі яе выносіць на грамадскую арэну, на грамадскі ўзровень, то гэта прыводзіць да велізарных канфліктаў. Таму частка гэтых людзей, яны прыйшлі да высновы, што так ці інакш рэлігію, царкву трэба прыбраць з грамадскага жыцця, на месцы царквы усталяваць фактычна новую рэлігію, рэлігію розуму, рацыю. Гэтыя філёзафы, гэтыя інтэлектуалы, яны ў большасці сваёй мелі тэалагічную адукацыю, асабліва ў Францыі, ў Нямецчыне. Яны пачалі разважаць над такой матэрыяй, што грамадства трэба рэфармаваць на цалкам новых асновах. Што еўрапейскае грамадства, якое ўзяло ўсе плады рэфармацыі, ўзяло ўсе плады дэмакратыі, яно павінна стаць бесканфліктным. Бесканфліктным праз тое, што рэлігія будзе ўвогуле прыбрана з нацыянальных сфераў жыцця. І ў гэтым кірунку яны пачалі разважаць, пісаць кнігі, ствараць тэорыі. Вельмі пашырыўся сацыялізм. Сацыялізм
утапічны сацыялізм, тое вось такое бяскласавае усеагульнае грамадства, дзе пануе поўная свабода, дзе адсутнічаюць грошы, дзе адсутнічае сям'я нават як такая, дзе кожны чалавек, ён не маючы прыватнай уласнасці, ён цалкам шчаслівы, таму што ён ні да чого не прывязаны і нішто не прывязана да яго. Ён знаходзіцца ў поўнай гармоніі з навакольнымі людзьмі, з прыродай. Лічылася, што чалавек ад нараджэння з'яўляецца добрым. І толькі тыя ненармальныя ўмовы, тыя злачынныя ўмовы, у якіх ён жыве, робяць яго кепскім, робяць яго злым. І таму дастаткова прыбраць гэтыя ўмовы, такія абмежаванні, якія накладвае на яго рэлігія, сям'я, прыватная ўласнасць, і чалавек сам па сабе выправіцца, ён стане добрым. Вось гэтыя такія сацыялістычныя тэорыі, яны вельмі моцна пашырыліся менавіта ў 18 стагоддзі. Разам з тым, у Паўночнай Амерыцы, той краіне, якая пазней, у самым канцы 18 стагоддзя набудзе назву Злучаныя Штаты Амерыкі, таксама людзі прыйшлі да высновы, што сапраўды еўрапейскае грамадства яно здэградавала, плады рэфармацыі былі вельмі і вельмі моцна занядбаныя, але яны прапаноўвалі працягнуць рэфармацыю, што сама ідэя рэфармацыі, яна вельмі прадуктыўная, яна добрая, і што трэба не ўцякаць ад рэлігіі, ад веры ў Бога, але трэба наадварот паглыбіць яе, наадварот абвясціць новую рэфармацыю. Рэфармацыю, якая прывядзе да абнаўлення ў веры, не проста рэлігію выкрасліць з грамадскага жыцця, а наадварот усё грамадскае жыццё падпарадкаваць прынцыпам хрысціянскай веры. Гэта былі фактычна два бакі рознага погляду на асветніцтва. І першыя атэісты, такіх умоўна назовём, і другія біблійныя хрысціяне, яны разумелі, што заходняя цывілізацыя знаходзіцца ў стане крызісу, але прапаноўвалі розныя кірункі выхаду з яго. І такім чынам нарадзіліся дзве формы дэмакратыі. Першую мы умоўна можам назваць як франка-нямецкая, дэмакратыя, якая грунтавалася на абсалютным праве большасці, што большасць вырашае ўсё, што добра, што кепска, у тым ліку пытанні маральныя, у тым ліку пытанні палітычныя, эканамічныя і так далей. І англасаксонская сістэма дэмакратыі, там, дзе ўсё ж быў іншы абсалют, чым большасць. Гэтым абсалютам з'яўлялася Біблія. Менавіта Біблія і адзін чалавек з Бібліяй у руках, ён мог крытыкаваць большасць, ён мог крытыкаваць цэлую дзяржаву. Яна заходзіла з таго пастулату, што большасць можа памыляцца. І не проста можа, а большасць памыляецца. І таму менавіта Біблія як абсалют, як самы дасканалы тэкст у свеце, і за якім стаіць творца свету, за якім стаіць Бог, які ёсць аўтарам усяго існага, менавіта Біблія павінна стаць апошнім арбітрам у вырашэнні грамадскіх спрэчак. Вось гэта такія накірункі думкі, яны з'явіліся ўжо ў 17 стагоддзі, але ў 18 стагоддзі яны набылі рэальную матэрыяльную сілу. Яны сталі валодаць розумамі, жыццём інтэлектуальных элітаў па абодва бакі акіяну, і яны прывялі да вялікіх значных грамадскіх зменаў. Што ж адбывалася ў той час у Беларусі? Вельмі сур'ёзным крызісе знаходзілася беларускае грамадства тагачаснае. Гэты крызіс, ён быў наступствам контррэфармацыі. У першую чаргу, з аднаго боку была вельмі моцна засяроджанасць на такім пытанні дамінавання адной канфесіі. Так, напрыклад, у 1744 годзе Віленскі каталіцкі сінод, ён забараніў змешаныя каталіцка-пратэстанцкія шлюбы. Гэтым самым сінодам была уведзена забарона на наймання настаўнікаў пратэстантаў для дзяцей католікаў. Гэты сінод, ён фактычна спыніў усялякі дыялог паміж пратэстантамі і католікамі. І быў яшчэ зроблены адзін крок для таго, каб фактычна ўстанаваць каталіцкую манаполію на грамадскае жыццё. І тут мы ўжо памятаем, што адначасова з тымі працэсамі, якія адбываліся ўнутры дзяржавы, звонку дзяржава была вельмі моцна залежна ад сваіх суседзяў. У першую чаргу ад Расеі. Расея, расейскія мысляры,
яны нават цікава разглядалі Рэч Паспалітую. Яны разглядалі Рэч Паспалітую як такого хворага чалавека Еўропы, як рэспубліку, як дэмакратыю, якая не можа кіраваць сабой. То бок чалавека, які не можа кіраваць сабою, фігуральна кажучы. І таму яны казалі, што вось гэты хаос, гэта бязладдзе, яно можа перакінуцца і на іншыя краіны. Такім чынам, так ці інакш рыхтаваліся такія падзелы Рэчы Паспалітай, фактычна рыхтавалася грамадская думка да таго, што супраць Рэчы Паспалітай будуць ужытыя нейкія захады. Таму што наша краіна сапраўды выбівалася. Калі мы паглядзім на Расею, Аўстрыю, Прусію, гэта былі абсалютныя манархіі, там, дзе адзін чалавек вырашаў усе пытанні. У Рэчы Паспалітай было права ліберум вета, там, дзе нават адзін чалавек ён мог спыніць працу сойма. У манархіях абсалютных правам ліберум вета валодаў толькі адзін чалавек, гэта імператар ці кароль, то ў Рэчы Паспалітай гэтым чалавекам, гэтымі людзьмі з'яўляліся некалькі сотняў чалавек, якія валодалі правам ліберум вета. Фактычна гэта быў прынцыпова іншы лад, прынцыпова іншая структура грамадства. Аднак у выніку таго, што контррэфармацыя, яна ўсё ж вельмі моцна знішчыла тыя плады рэфармацыі, якія былі ў 16 стагоддзі. Вось гэты лад, ён стаў такім бездапаможным. Немагчыма было вырашыць ніводнага пытання больш-менш сур'ёзнага праз тое, што соймы зрываліся. Гэта дазваляла падкупляць дэпутатаў сойму і дазваляла ўплываць на ўнутранае жыццё Рэчы Паспалітай замежным дзяржавам. Як адрэагавала наша грамадства? Наша грамадства рэагавала вельмі і вельмі павольна, таму што сапраўды многія людзі, якія былі ў той час шляхты, эліта, месцічы, яны доўгі час яны ўвогуле не заўважалі, што дзяржава яна ідзе да вялікага заняпаду. У масе сваёй не заўважалі. Яны бачылі, што ўмешваецца Расея, што ўмешваецца Прусія, Аўстрыя. Яны бачылі, што само грамадства яно маральна дэградуе, але фактычна ніякіх захадаў не прымалі. Аж да таго часу, пакуль у 1764 годзе кіраўніком Рэчы Паспалітай не быў абраны, дарэчы, таксама з дапамогай расейскіх войскаў, Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, беларускі шляхціц, які быў уладальнікам маёнтка Воўчын на Берасцейшчыне. Ён нарадзіўся ў 1732 годзе, зрабіў пэўную кар'еру ў Пецярбургу, быў пры двары Кацярыны II і нават кажуць, што быў яе каханкам. Менавіта яму расійская дыпламатыя аказала падтрымку пры ўступленні на трон Рэчы Паспалітай. У 1764 годзе ва ўзросце 32 гадоў ён стаў каралём. І вельмі цікавы момант, што ён зразумеў адразу, якая моцная ступень залежнасці ад замежных дзяржаваў. І што гэту ступень можна пераадолець толькі глыбокімі рэформамі. Ён быў чалавекам асветніцтва. Ён разумеў, што павінны быць зроблены глыбінныя рэформы, каб вывесці краіну з крызісу. І ён пачаў гэтыя рэформы. Фактычна, з моманту яго ўступлення гэтыя рэформы яны закранулі ўсе сферы жыцця. Палітычную, эканамічную, судовую. Былі ўведзеныя адзіныя стандарты і меры вагі для ўсёй Рэчы Паспалітай. Былі пракладзены новыя шляхі зносін, такія вось як канал Агінскага, Дняпроўска-Бухскі канал. Былі створаны мануфактуры. Фактычна, вось пры Станіславе Аўгусце Панятоўскім Антоній Тызенгаус ён пачаў вялікую прамысловую рэвалюцыю. Ён хацеў забяспечыць армію Рэчы Паспалітай найноўшым і уласным узбраеннем. Ён стварыў 15 мануфактураў, на якіх працавала 3000 чалавек. Былі створаны таксама прыватныя мануфактуры, іх было каля 20 прыватных мануфактураў, можа быць нават больш, на якіх працавала 2500 чалавек. Былі нададзеныя правы шляхце на заняцце гандлем, потому што да гэтага часу шляхта яна не мела магчымасці ўдзельнічаць у эканамічным жыцці, а мяшчанам было нададзена права набываць зямлю па-за межамі гарадоў. Судовая сістэма ў магдыбургскіх гарадах была спрошчана і ўдасканалена.
Фактычна пачалася урбанізацыя, пачаўся рост гарадоў. У канцы 18 стагоддзя было 389 гарадоў і мястэчак у Беларусі. Пачыналася ажыўленне эканамічнага жыцця. Конечно, у сельскай гаспадарцы была ўведзена сістэма шматполля, была ўведзена сістэма севазвароту і удасканалення прылад працы, сельскагаспадарчыя машыны пачалі выкарыстоўвацца. Гэта вось эканамічныя і палітычныя рэформы, яны пачалі ствараць базу для пашырэння і ўзмацнення войска, для павелічэння колькасці яго. Так была пастаўлена мэта стварыць войска ў колькасці 100 000 чалавек, каб можна было супрацьстаяць суседзям, дзяржавам. Нагадаю, на той момант у Рэчы Паспалітай было толькі 24 000 жаўнераў. У той час, калі ў расійскай імперыі было 350 000, у Прусіі было 250 000 і было 200 000 у Аўстрыі. Фактычна гэтыя 24 000 не маглі супрацьстаяць ніводнай з гэтых дзяржаваў, а не кажучы ўжо пра тое, калі яны ўступалі паміж сабой у саюз. Вельмі цікавы момант, што рэлігійнае, канфесійнае пытанне яно так і не было урэгулявана. Адносіны да рэлігіі, да веры ў Бога ў Рэчы Паспалітай былі фактычна двухбаковыя. То бок, з аднаго боку, канешне, была частка людзей, якія лічылі, што патрэбна працягваць рэфармацыю, а з іншага боку была частка людзей, якія стаялі на баку тое, што ў прынцыпе павінен быць больш ці меншы узор узяты французскі атэістычны для рэфармавання грамадства. Аднак самае асноўнае пытанне, якое было самым балючым, гэта было пытанне канфесійнае. Пытанне канфесійнае, таму што у Рэчы Паспалітай з'явіліся дысідэнты. Дысідэнты гэта прадстаўнікі некаталіцкай канфесіі. І Расія, Прусія, Аўстрыя выкарыстоўвалі гэта дысідэнцкае пытанне. Цікава, што Сойм Рэчы Паспалітай, ён адмаўляўся надаваць дысідэнтам, то бок некатолікам, правы роўныя з каталікамі. І ў гэтым сэнсе Сойм ён стаяў на варце тых інтарэсаў, якія пераследавалі ў прынцыпе і замежныя дзяржавы. У выніку што адбылося? У 1766 годзе, праз 2 гады пасля інтранізацыі Станіслава Аўгуста Панятоўскага, пачалася канфедэрацыйная эпапея. Былі створаны 3 канфедэрацыі. Першая канфедэрацыя гэта праваслаўна-пратэстанцкая ў Слуцку пры падтрымцы Расіі, другая пратэстанцкая канфедэрацыя ў Торуні і нарэшце трэцяя каталіцкая канфедэрацыя ў Радаме. Абодва гэтыя канфедэрацыі, і Торунская, і Слуцкая, яны былі пад прамым пратэктаратам замежных дзяржаваў, а Радамскую канфедэрацыю, каталіцкую, ускосна падтрымлівала Расія. І вось у 1768 годзе было прынята пастанова Сойму пра ўраўнанне ў правах дысідэнтаў з каталікамі. Гэта быў паварот да того прывілею, які быў яшчэ ў Вільні ў 1563 годзе пры Мікалаі Радзівіле Чорным, але ўжо праз 200 год у канцы 18 стагоддзя зноў жа гэты самы прывілей трэба было прымаць. Фактычна 200 год прайшло, а сітуацыя мала ў чым змянілася ў гэтай сферы. Ну і вельмі цікавы момант, што гэта выклікала абурэнне каталіцкай шляхты. Абурэнне каталіцкай шляхты выразілася ў тым, што яны стварылі барскую канфедэрацыю з цэнтрам у горадзе Бар ва ўкраіне, і яны паставілі сабе за мэту ўвогуле ліквідаваць гэту роўнасць. Яны лічылі, што каталіцызм павінен заставацца першай канфесіяй, асноўнай канфесіяй, а ўсе дысідэнты яны фактычна з'яўляюцца здраднікамі. Плюс да ўсяго яны хацелі ўвогуле стварыць рэспубліку, каб была рэспубліка, каб не было караля. У нейкім сэнсе яны выступілі супраць усіх рэформаў, якія праводзіліся ў краіне. З аднаго боку гэта была патрыятычная канфедэрацыя. Яна выступіла супраць замежных дзяржаваў, а з іншага боку яны падтрымлівалі той лад, які давёў краіну да заняпаду. Вось гэта супярэчнасць, якая была ў ідэях барскай канфедэрацыі, яна вельмі моцна паўплывала на тыя падзеі, якія адбываліся пазней, пасля ўжо яе разгрому. На першым этапе барскай канфедэрацыі стварылі даволі значнае войска. Яны здолелі перамагчы расійскія часткі ў некалькіх бітвах. Яны здолелі вызваліць частку Беларусі ад прысутнасці расійскіх войскаў і нават рабілі рэйды на тэрыторыю самой Расіі. На бок канфедэратаў перайшоў вялікі гетман Вялікае княства Літоўскага Міхал Казімір Агінскі, сваяк славутага кампазітара. Праўда, Караль Станіслаў Радзівіл ён не перайшоў на бок
канфедэратаў ён перайшоў на бок Расеі і нават упусціў расійскія войскі ў свае крэпасці. Такім чынам, самы багаты чалавек Беларусі ён перайшоў на бок Расеі. Так ці інакш, Расея, скончыўшы вайну з Турэччынай, перакінула значныя сілы на Рэч Паспалітую і перамагла ўжо ў верасні 1771 году пад Сталовічамі. У Баранавіцкім раёне адбылася бітва, дзе расійскія войскі пад камандаваннем Суворава яны разграмілі барскіх канфедэратаў і фактычна канфедэрацыя была знішчана. Вельмі цікавы момант, што перад гэтым у 1768 годзе, у годзе, калі пачалася барская канфедэрацыя, Расея, пасля таго, як Сойм прыняў рашэнне пра ўраўнанне дысідэнтаў з католікамі, Расея выступіла гарантам тэрытарыяльнай цэласнасці Рэчы Паспалітай. Расійская імперія дала гарантыю тое, што тэрыторыя Рэчы Паспалітай не будзе змяняцца. То бок межы Рэчы Паспалітай аб'яўляліся непарушнымі. Але ўжо праз 4 гады менавіта Расея пачала весці перамовы з Прусіяй, якая таксама ўвяла войскі на тэрыторыю Рэчы Паспалітай. Расея на той момант была саюзнікам Рэчы Паспалітай. І ў прынцыпе тэарэтычна расійскія войскі павінны былі абараняць Рэч Паспалітую ад Прусіі. Але яны прыйшлі сюды, каб дамовіцца з прусакамі пра падзелы Рэчы Паспалітай. І канвенцыя пра першы падзел Рэчы Паспалітай была заключана ў Петербургу ў жніўні 1772 году. Менавіта там сабраліся прадстаўнікі 3 дзяржаваў: Расійскай імперіі, Прускае каралеўства і Аўстрыйскай імперіі. І яны вырашылі, што тэрыторыю Рэчы Паспалітай, частку тэрыторыю Рэчы Паспалітай яны забяруць сабе. Просто забяруць. Гэта нейкім чынам афармлялася так, каб само грамадства Рэчы Паспалітай, у тым ліку само беларускае грамадства, яно пацвердзіла гэтыя падзелы і прыняло рашэнне пра ухваленне падзелаў на Сойме. Сойм пачаўся ў 1773 годзе ў Варшаве, і выявілася, што абсалютная большасць Сойма яна згодная з гэтым. Было толькі 3 дэпутаты. Дарэчы, усе 3 яны былі з беларускіх земляў. Гэта Тадэвуш Рэйтан, гэта Самуэль Корсак і Станіслаў Багушевіч. Усе яны з тэрыторыі Беларусі. І гэтыя 3 дэпутаты яны выступілі супраць падзелаў Рэчы Паспалітай і супраць прыняцця умоваў Расеі. У выніку гэтай барацьбы, вычарпаўшы усе сродкі неяк паўплываць на дэпутатаў, каб яны не галасавалі за гэты падзел, Тадэвуш Рэйтан разадраў вопратку на грудзях і лёг ля ўваходу ў соймавы будынак. Лічылася, што шляхціц не можа пераступіць шляхціца, і такім чынам ён проста хацеў перашкодзіць дэпутатам увайсці ў залу пасяджэнняў і перашкодзіць галасаванню. Аднак маршалак Сойму Александр Панінскі, ён сказаў, што у нас ёсць значна больш важныя пытанні, чым вось гэта правакацыя Рэйтана. Ён пераступіў праз яго, і ўся грамада, усе паслы ўвайшлі ў гэту залю пасяджэнняў і прагаласавалі за гэты падзел Рэчы Паспалітай. Гэта быў вялізны ўдар па ўсім грамадстве, гэта быў вялізны ўдар па Тадэвушы Рэйтане, які, як кажуць, памёр ад скрухі, сказаўшы: «Я бацькаўшчыны сваёй не перажыву». Гэта ягоны прыклад, гэта ягонае натхненне, гэта ягоны патрыятызм да канца, ён увайшоў у аналы гістарычныя. Менавіта Тадэвуш Рэйтан, які меў маёнткі ў сучасным Ляхавіцкім раёне Берасцейскай вобласці, менавіта ён стаў сімвалам нязломнасці, стойкасці і сімвалам таго, што калісьці дзяржава будзе адроджана. Аднак на той момант дзяржава яна скарачалася, тэрыторыя скарачалася. Лёс дзяржавы быў трагічны. У 1775 годзе заключаецца новае пагадненне з Расеяй. Расея зноў абвяшчае сябе саюзнікам Рэчы Паспалітай і гарантуе непарушнасць дзяржаўнага ладу Рэчы Паспалітай. Ствараецца пастаянная рада ці неадменная рада 5 міністраў, якія вырашаюць усе пытанні, датычныя палітычнага, эканамічнага жыцця Рэчы Паспалітай. У грамадстве гэта называлі не пастаянная рада, а пастаянная здрада. У той момант фактычна Расея захапіла сабе ўсё Падзвінне і Падняпроўе. З такімі гарадамі, як Віцебск і Магілёў. Былі ўтвораныя намесніцтвы,
Полацкае спачатку, пасля Віцебскае, Магілёўскае намесніцтва, пасля губерня. Вось уся ўсходняя Беларусь была ўжо ў складзе Расіі. Мяжа прайшла па Двіне і Дняпры. І вось у гэты час у самой Рэчы Паспалітай, у той частцы тэрыторыі Беларусі, якая была у Рэчы Паспалітай, ідуць гэтыя эканамічныя рэформы, працягваюць функцыянаваць мануфактуры, некаторыя з іх вельмі паспяховыя, такія, напрыклад, як мануфактура слуцкіх паясоў. Это мануфактура, якая персіярня, так званая радзівілаўская. Яна стварыла настолькі дасканалыя ўзоры гэтых паясоў дарагіх, што яе тэхналогіі куплялі за межамі, за мяжой. Была створана вельмі моцная і дасканалая сістэма вырабу шкла, сукна. Фактычна з'явіліся вучэльні, у медыцынскія вучэльні, у горадні, у паставах. З'явілася ветэрынарная медыцынская акадэмія, з'яўляліся аптэкі. Фактычна ішло вось гэта рэфармаванне, аднак усё гэта было пад вялікай пагрозай, таму што сама дзяржава была пад вялікай пагрозай. І як паказваюць нам падзеі, было вельмі складана яе абараніць, таму што само грамадства было расколата. Унутры грамадства ішла вельмі сур'ёзная барацьба. Сутнасць гэтай барацьбы яна палягала ў тым, якой жа будучыні бачылі Рэч Паспалітую. Тыя эліты, шляхта ў першую чаргу, месцічы, і якой жа бачылі спосаб абароны ад замежнай агрэсіі. Такім чынам, падзелы Рэчы Паспалітай, першы падзел Рэчы Паспалітай, гэта ў першую чаргу быў вынікам такога унутранага заняпаду, унутранага разладу, і толькі па-другое быў вынікам замежнай агрэсіі. Таму што ніякая замежная агрэсія не мела бы такога поспеху, калі б не было унутранай грамадскай хваробы. У 1788 годзе была зроблена найвялікшая і, ў прынцыпе, паспяховая спроба перадолець вось гэты раскол у грамадстве. Сабраўся вялікі сойм. Вялікі сойм ён абвясціў сябе канфедэрацыяй. У тым сэнсе, што нельга было праводзіць галасаванне з дапамогай права ліберум вета, нельга было ўжываць ліберум вета па пытаннях эканамічных і па пытаннях палітычных. Гэты вялікі сойм ён працягваўся 4 гады, таму яму называлі вялікі ці доўгі, з 1788 году да 1792 году. І на гэтым сойме быў дасягнуты кансэнсус. Усё грамадства аб'ядналася вакол таго, што патрэбны рэформы. Чаму здолеў сабрацца сойм? Рэч у тым, што якраз ворагі Рэчы Паспалітай, Расія ваявала з Турцыяй тады. Вельмі сур'ёзная была вайна з Асманскай імперыяй і адначасова са Швецыяй. Саюзнікам Швецыі была Прусія. І таму Расія і Прусія апынуліся па розныя бакі фронту. І такім чынам, выкарыстаўшы гэту геапалітычную сітуацыю, эліта, беларуская эліта, польская, літоўская эліта паспрабавала змяніць, радыкальна змяніць палітычны лад Рэчы Паспалітай. Аб'яднанне грамадства устрывожыла настолькі кіроўныя колы расійскай імперіі, што пасланнік Рэчы Паспалітай у Петербургу, амбасадар Рэчы Паспалітай, быў выкліканы да канцлера расійскай імперіі, і там яму было заяўлена, што калі вы будзеце адкідаць нашыя прапановы ўсе, а яны лічылі, што гэты сойм ён адкідае ўсе прапановы расійскай імперіі, значыць, калі вы будзеце адкідаць нашы прапановы, то чакайце другога падзелу. Гэта была непасрэдная пагроза таго, што расійская імперія не будзе глядзець на рэфармаванне расійскай імперіі, не будзе глядзець на кансалідацыю грамадства з боку, а будзе актыўна ўмешвацца на баку сілаў, якія імкнуцца захаваць стары лад Рэчы Паспалітай. І больш за тое, нават калі такіх сілаў не будзе ў грамадстве, расійская імперія будзе інспіраваць гэтыя сілы. Гэтыя пагрозы таксама паступалі як з боку Прусіі, так і з боку Аўстрыі. Фактычна гэта была такая гульня, каб шляхам пагрозаў запаволіць і знішчыць працу вялікага сойму. Аднак, нягледзячы на гэта, 3 траўня 1791 году была прынята Канстытуцыя. Канстытуцыя першая ў Еўропе, другая ў свеце, пасля амерыканскай. Гэта Канстытуцыя, альбо ось асноўны закон, ён вызначаў прававы лад Рэчы Паспалітай. Манархія была абвешчана спадчынай. Такім чынам, Рэч Паспалітай яна станавілася на дарогу тых дзяржаваў, якія былі абсалютнымі монархіямі. У Рэчы Паспалітай гарантавалася правы шляхце, мяшчанам, аднак захоўвалася прыгоннае права для сялянаў. Фактычна рабіліся агульнасаслоўныя вялікія такія прывілеі, агульнасаслоўныя суды, якія
фактычна адкрывалі дарогу да фармавання нацыянальнага. Што было з войскам? Па войску была наступная сітуацыя. Ідэал быў па-ранейшаму 100 000 жаўнераў, афіцэраў. Але, нягледзячы на гэта, у Рэчы Паспалітай не было столькі сілаў, каб стварыць такое вялікае войска, і таму спыніліся на 65 000. Гэта канстытуцыя, яна фактычна прывяла да шаленства Петербург, магчыма, Берлін і Вену. Усе зразумелі, што калі так далей пойдзе, Рэч Паспалітая, яна будзе вельмі сур'ёзным канкурэнтам. І ўжо праз год, у траўні 1792 году, Расійская імперія інспіруе новую канфедэрацыю, Таргавіцкую канфедэрацыю, ад мястэчка Таргавіца ва ўкраіне. І гэта канфедэрацыя, якая складалася з 40 чалавек, атрымала падтрымку ад Расійскай імперіі войскам у 40 000 чалавек. 40-тысячнае расійскае войска ў 3 месцах перайшло мяжу Рэчы Паспалітай і пачало імклівы наступ у глыб тэрыторыі. Рэч Паспалітая не паспела падрыхтавацца да этой вайны як след, было створана толькі некалькі дывізіяў, адной з якіх камандаваў генерал Андрэй Тадевуш Банавентура Касцюшка. Вось менавіта Касцюшка, на той момант ён вызначыўся у бітве пад Берасцем, дзе ён спыніў расійскае войска. Аднак, нягледзячы на гераізм жаўнераў і маладых афіцэраў, кароль перайшоў на бок Таргавіцы і прыняў умовы Кацярыны II. Таму што Кацярына II патрабавала ад яго прыняць бок канфедэратаў, а значыць адмовіцца ад канстытуцыі. Кароль саступіў расійскай сіле, саступіў сіле дзяржаваў, якія былі варожа настроены да Рэчы Паспалітай і адрокся фактычна ад канстытуцыі, такім чынам занядбаўшы ўсю працу вялікага сойму. Сам сойм быў распушчаны, канстытуцыя скасавана. Гэта быў 1792 год. Зноў, як і папярэдні падзел, другі падзел, захопнікі імкнуліся аформіць як такі акт дабрачыннасці фактычна. Яны хацелі, каб самі жыхары Рэчы Паспалітай, самі грамадзяне Рэчы Паспалітай, шляхты, эліты, яны прагаласавалі за гэты падзел. Апошні сойм Рэчы Паспалітай адбыўся ў горадні у 1793 годзе, у верасні. На гэтым сойме было пастаўлена пытанне падтрымкі дэпутатамі сойму, дэлегатамі сойму другога падзелу Рэчы Паспалітай. На пачатку, канешне, дэлегаты яны адмаўляліся галасаваць за гэты падзел, у выніку чаго расійскія ўлады яны увялі жаўнераў і афіцэраў у будынак сойму. Нават побач з каралём сядзеў расійскі афіцэр. На знак пратэсту супраць такога ўварвання ў будынак парламенту дэпутаты сойму адмовіліся што-небудзь абмяркоўваць. Некалькі гадзінаў увесь сойм сядзеў у поўным маўчанні. І тады расійскі амбасадар у Рэчы Паспалітай сказаў: «Маўчанне – знак згоды. Дакумент прыняты». І такім чынам расейцы абвесцілі, што і другі падзел Рэчы Паспалітай быў санкцыянаваны. У другім падзеле да Расіі адышла цэнтральная Беларусь. Цэнтральная і частка заходняй Беларусі, фактычна ўся меншчына, заходняя частка Віцебшчыны, усходнія часткі Гарадзеншчыны і Берасцейшчыны па лініі Друя-Пінск. Вялікая частка Беларусі была далучана да расійскай імперыі. І вельмі цікавы момант, што адразу пасля другога падзелу расійская імперія яна прапанавала зноў жа ўступіць з ёй у саюзныя адносіны, фактычна навязаўшы вось такую зноў жа дамову пра тое, што Рэч Паспалітая і расійская імперія саюзнікі. Гэта прывяло да такога вельмі вялікага узрушэння ў самім грамадстве Рэчы Паспалітай. Асабліва былі абураныя маладыя афіцэры. Асабліва былі абураныя тыя людзі, якія павінны былі па сваім абавязку, па сваёй прысязе абараняць краіну, павінны былі заступіцца за свой народ. А фактычна яны бачылі, як дзяржаўная ўлада, яна здае краіну, яна падпісвае з замежнымі захопнікамі дамовы, яна робіць усё, каб краіна перастала існаваць. У выніку пачалося рыхтавацца паўстанне. На чале яго стаў Андрэй Тадевуш Банавентура Касцюшка. Гэта легендарны чалавек, это нацыянальны герой Беларусі, Злучаных Штатаў Амерыкі, Польшчы. Гэта чалавек, які нарадзіўся тут, на берасцейскай зямлі. Гэта чалавек, які ваяваў за незалежнасць Злучаных Штатаў Амерыкі і які пераняў ідэі амерыканскай рэвалюцыі і амерыканскай вайны за незалежнасць. Тадевуш Касцюшка разумеў ідэі французскай рэвалюцыі, ідэі
сацыялізму, яны не падыходзяць, яны не пасуюць да Рэчы Паспалітай. Ён лічыў сябе ліцвінам, ён быў патрыётам Вялікага княства Літоўскага. Ён разумеў, што патрэбна вызваляць сялянаў. Ён разумеў, што патрэбна будаваць новыя нацыянальныя адносіны, але разам з тым ён выступаў супраць такога вось сацыялістычнага радыкалізму і абагаўлення розуму, які мы назіралі ў Францыі. Таму што ў Францыі на той момант ужо пачалася рэвалюцыя. Рэвалюцыя крывавая, рэвалюцыя, да якой заклікалі французскія мысляры, філёзафы, энцыклапедысты, але якая прынесла вельмі вялікую колькасць ахвяраў. Ён разумеў, што ў грамадстве павінна адбыцца нешта такое, што адбылося ў Злучаных Штатах Амерыкі. Гэты чалавек быў вайскоўцам, прафесійным інжынерам. Ён скончыў кадэцкі рыцарскі корпус у Варшаве, ён скончыў ваенную акадэмію ў Парыжы. Ён ваяваў і меў пераможныя бітвы, меў узнагароды найвышэйшыя ў Злучаных Штатах Амерыкі. Напрыклад, выйграў бітву пад Саратогай ў 1777 годзе. Ён быў чалавекам, які быў вельмі папулярны у Рэчы Паспалітай, таму што ягоная дывізія, яна вельмі доўгі перыяд змагалася супраць пераважаючага войска генерала Крычэтнікава, расійскага генерала Крычэтнікава, і ягоная дывізія так і не была разбіта. Яна была разброена, але не была разгромлена. Быў вельмі папулярны чалавек. І менавіта яму, чалавеку, які пэўны час жыў за мяжой у Дрэздане, было даручана узначаліць гэта паўстанне. Паўстанне было моцным. Яно выбухнула 24 сакавіка 1794 году актам прысягі Касцюшкі ў Кракаве. Яшчэ да гэтага былі нейкія падзеі ў Варшаве звязаныя, але асноўная падзея гэта Кракаў 24 сакавіка. Вельмі хутка каралеўства польскае было падтрымана і Вялікім княствам Літоўскім. Праз месяц у красавіку 1794 году была вызвалена Вільня. Расійскі гарнізон у Вільні быў разброены і вымушаны быў адступіць. Тая частка, якая засталася са зброяй. У Вільні была створана найвышэйшая літоўская рада на чале з палкоўнікам Якубам Ясінскім. Вось Якуб Ясінскі, ён якраз быў антыподам Касцюшкі, таму што Ясінскі лічыў, што патрэбна браць поўны ўзор з французскай рэвалюцыі, што патрэбна браць усё, у тым ліку і тэрарыстычныя метады, такія якабінскі тэрор, супраць здраднікаў, супраць тых людзей, якія здрадзілі айчыне, патрэбна ўводзіць сістэму надзвычайных судоў. Сацыяльны радыкалізм у яго быў. Касцюшка не падтрымаў ідэі Ясінскага, і фактычна паміж імі пачалася такая дыскусія, спрэчка, у выніку чаго ў чэрвені Ясінскі быў зняты з пасады кіраўніка найвышэйшай літоўскай рады. У гэты час адбываліся шматлікія баі. Баі, у якіх Якуб Ясінскі праявіў сябе як герой. Але з іншага боку, як палітык, ён праявіў сябе даволі такім слабым палітыкам. Касцюшка імкнуўся паступова далучыць да паўстання ўсе пласты грамадства, каб і шляхта, і сяляне. Ён аб'явіў паланецкі універсал 7 траўня 1794 году, фактычна які скасаваў прыгоннае права. І гэта быў вялікі універсал, які, па якім магло бы рухацца грамадства цэлае. Аднак сілы ўжо на той момант былі няроўныя. Расейцы, прусакі і аўстрыйцы, яны скіравалі вялізныя сілы на задушэнне паўстання. У выніку 10 кастрычніка 1794 году у бітве пад Мацяёвіцамі на тэрыторыю Польшчы Тадзеуш Касцюшка быў паранены і патрапіў у палон, закуты ў кайданы і выпраўлены ў Пецярбург. Ён знаходзіўся ў Петрапаўлаўскай крэпасці да 1797 году. Вельмі цікавы такі момант, што сапраўды Касцюшка ён ішоў у бой, ён асабіста ўдзельнічаў у баі у мундуры касінера, у простай сялянскай такой шэрай світцы, без ніякіх знакаў адрознення, і расійскія казакі ледзьве яго не засеклі. І толькі калі пад'ехаў расійскі афіцэр, ён убачыў адзін з бантаў на ягонай форме, і ён зразумеў, што гэта не просты жаўнер, не просты касінер, гэта нейкі афіцэр. Такім чынам яго ратаваў. Касцюшка, патрапіўшы ў палон, ён адмовіўся прысягаць Кацярыне II, і пэўны час быў там, у Пецярбургу. Што ж адбывалася на тэрыторыі Рэчы Паспалітай? У гэты час адбыліся наступныя падзеі. Кацярына II ініцыявала трэці падзел
Рэчы Паспалітай, які і быў ажыццёўлены ў канцы 1795 году. Гэты трэці падзел Рэчы Паспалітай ён завяршыў існаванне старажытнай беларускай дзяржавы, у тым ліку і беларускай, таму што Рэч Паспалітая была дзяржавай двух народаў: Вялікае княства літоўскага і каралеўства польскага. Такім чынам, нараўне з палякамі, літоўцамі, украінцамі мы можам лічыць яе сваёй дзяржавай. Вось паводле гэтага трэцяга падзелу Рэч Паспалітая яна перастала існаваць. Эпоха асветніцтва яна працягвалася, але дзяржаўнасць скончылася. Што ж адбывалася далей з Касцюшкам? Касцюшка, патрапіўшы ў расійскі палон, ён быў вызвалены даволі праз такі невялікі перыяд часу. Рэч у тым, што ў расійскай імперіі адбылася змена ўлады. Кацярына II яна памерла ў лістападзе 1796 году, і на яе месца заступіў яе сын, нелюбімы сын Павел. Павел быў нелюбімым сынам, і ён таксама не любіў сваю маму. Ён не любіў усё тое, што рабіла Кацярына II. Тым больш, што ён лічыў яе вінаватай, у нечым справядліва вінаватай у забойстве свайго бацькі, імператара Петра III. Такім чынам ён пачаў адмяняць усё тое, усе ўказы Кацярыны II і ўсё тое, што яна рабіла. І адзін з такіх момантаў гэта быў момант вызвалення палонных паўстанцаў 1794 году. Як кажа такая легенда, показка пра тое, што ён казаў, што адпусціць Касцюшку, калі Касцюшка прысягне яму на вернасць. У выніку Касцюшка зрабіў такую штуку, такі фокус, што ён заўсёды меў з сабой зямлю. Ён набраў з сабой роднай беларускай зямлі. І калі Павел I ён даў яму вось гэты загад: альбо ты прысягаеш і ідзеш на волю, альбо ты застаешся тут, у Петрапаўлаўскай крэпасці, у турме, то Касцюшка, набраўшы поўныя боты гэтай зямлі, ён сказаў: прысягаю той зямлі, на якой я стаю. І ў выніку Павел I падумаў, што ён прысягнуў расійскай імперіі, а ўжо атрымаўшы свабоду, Касцюшка ў коле сваіх сяброў дастаў ногі з ботаў і сказаў: ось на якой зямлі я стаяў, гэта зямля Вялікага княства літоўскага. І такім чынам ён не саграшыў супраць сваёй прысягі, якую ён даваў у сакавіку 1794 году. Што мы можам сказаць пра вось гэты перыяд? Перыяд ён скончыўся, і скончыўся бесслаўна. Ён скончыўся падзелам дзяржавы, знікненнем яе. Трон Рэчы Паспалітай быў перавезены ў расійскую імперію. Сам кароль быў вымушаны жыць у Пецярбургу і памёр у Пецярбургу ў 1798 годзе. Была ганьба нацыянальная. Але з іншага боку, вось гэта паўстанне. Паўстанне пад кіраўніцтвам Касцюшкі. І гэта вялікае змаганне. Мы можам прывесці толькі такое імя, як Міхал Клеафас Агінскі. Чалавек, які стварыў знакаміты палянэз ля мінор, развітання з радзімай у час гэтага паўстання. Вось гэты палянэз, вось гэтыя паўстанцкія штандары, вось гэтыя вызваленыя сяляне-касінеры, якія з косамі ў руках ішлі на гарматы, ішлі супраць карцечы і штыкоў. Вось гэтыя людзі, сярод якіх былі і прадстаўнікі розных канфесіяў, былі уніяты, былі пратэстанты, такі вось, напрыклад, генерал Стэфан Грабоўскі, адзін з кіраўнікоў паўстання 1794 года, ён быў пратэстантам. Каталікі усе разам аб'ядналіся, каб вызваліць айчыну. Спроба была няўдалай, але калі б яе не было, то па ўсім свеце можна было бы казаць, што падзелы Рэчы Паспалітай яны фактычна падтрымліваліся самім грамадствам Рэчы Паспалітай. Паглядзіце, калі ласка, Сойм галасаваў, паглядзіце, калі ласка, дэпутаты, якіх абраў народ, яны падтрымалі гэтыя падзелы, яны падтрымалі іх двойчы у 1773 годзе і роўна праз 20 гадоў у 1793 годзе. Але паўстанне гэтаму ўсяму запярэчвае. Яно паказвае, што якраз у грамадстве была згода на тое, што Рэч Паспалітая павінна застацца. Розныя там думкі кажуць, што, напрыклад, Канстытуцыя 1791 году яна абвешчала унітарную дзяржаву, адзіную дзяржаву, і беларусы маглі бы знікнуць у гэтай дзяржаве. У нейкім сэнсе гэта праўда. На самом пачатку тыя людзі, якія прымалі большасць, яны задумвалі сапраўды зрабіць унітарную цэнтралізаваную дзяржаву,
на ўзоры абсалютных манархіяў, якія былі вакол Рэчы Паспалітай. Але пазней, ужо ў 1792 годзе, яшчэ калі дзейнічала Канстытуцыя, соймавыя паслы ад Вялікага княства Літоўскага, яны заявілі пратэст. І была створана дадатковая папраўка да гэтай Канстытуцыі, якая называлася «Узаемнае заручэнне двух народаў». І такім чынам ніводны орган, ні войска, ні судовая ўлада, ніякая іншая ўлада ў Рэчы Паспалітай не магла быць дыспрапарцыйнай. Это значыць, што калі рабілася скарбовая камісія, напрыклад, то 5 было прадстаўнікоў ад Польшчы, 5 ад Вялікага княства Літоўскага. Калі камандаванне войскам, то таксама павінна адбывацца ратацыя. Павінны былі таксама адбывацца ратацыі па месцы правядзення соймаў. Соймавымі гарадамі былі прызначаныя 2 гарады, гэта Варшава і Горадня наша. Такім чынам, тыя людзі, якія кажуць, што так ці інакш Рэч Паспалітая яна была чыста польскай дзяржавай, гэта неправда. Яна не была такой на самым пачатку сваім, і яна не была ў канцы. Яна была дзяржавай двух народаў, ці многіх народаў. І гэта дзяржава, яна фактычна аб'яднала у сабе як палякаў, так беларусаў, сучасных літоўцаў і украінцаў. Гэта дзяржава, якая існавала 226 гадоў. І гэта была самай дэмакратычнай дзяржавай у свой час у заходняй Еўропе. Чаму адбыліся падзелы? Чаму адбыўся заняпад? І чаму яна знікла з мапы Еўропы? Выкажу сваю думку, назову прычыны, якія з майго гледзішча прывялі да гэтага. Першы момант і галоўны – гэта тое, што ўсё пачалося ў 16 стагоддзі, калі эліта шляхты адмовілася ад ідэяў рэфармацыі. Калі рэфармацыя не была даведзена да канца, і такім чынам сама структура грамадства яна заставалася архаічнай, яна заставалася яшчэ сярэднявечнай. Рэфармацыя яна не пранікла, так сур'ёзна не замацавалася, як гэта можна было бы рабіць. Ужо заканадаўства яна прасунулася наперад. Ужо заканадаўства яно было дасканалым фактычна, але паколькі само грамадства не пайшло далей за законам, то законы апярэджвалі развіццё грамадства і яны перасталі функцыянаваць. Унутраная вось такая прычына. Другая прычына – гэта, канешне, замежнае ўмяшальніцтва. Вельмі важны момант, што доўгі час і ў Рэчы Паспалітай эліта не заўважала пастаяннага росту замежных уплываў. Гэтыя замежныя ўплывы, яны вельмі моцна раслі, і Рэч Паспалітая пастаянна падпісвала нейкія дамовы. У большасці сваёй з расійскай імперіяй. Расійская імперія казала, што вось мы тут будзем вашымі саюзнікамі, так ці інакш будзем вам дапамагаць, абараняць. Мы будзем дапамагаць вам абараніць вашы межы, ваш дзяржаўны лад. Вось апошняя дамова гэта была пра тое, што расійская імперія яна атрымала легальнае права на размяшчэнне сваіх войскаў на тэрыторыі Рэчы Паспалітай у 1793 годзе. Таксама былі дамовы з Прусіяй падобныя, калі Рэч Паспалітай імкнулася заключыць дамовы з Прусіяй коштам свайго суверэнітэту. І так ці інакш гэтыя замежныя ўплывы яны пастаянна павялічваліся. Гэта вельмі негатыўна ўплывала на ўсё грамадскае жыццё. Вельмі важны момант. У наступнай нашай гутарцы мы будзем казаць пра пакаянне нацыянальнай эліты. Пра пакаянне тых людзей, якія былі сведкамі падзелаў Рэчы Паспалітай. Пакаянне оно немагчыма без Бога. Пакаянне немагчыма без разумення таго, што ёсць вялікі грэх. І кажучы пра пачатак нашай гутаркі, пра ідэі асветніцтва, усё ж у Рэчы Паспалітай была вельмі моцная плынь асветніцтва хрысціянскага. Асветніцтва, якое базавалася на хрысціянскіх каштоўнасцях. І гэта паспрыяла таму, што вось у 19 стагоддзі, у вельмі складаным перыядзе нашага жыцця, барацьба за свабоду, барацьба за адраджэнне сваёй дзяржавы, яна не спынялася. Дзякуй за ўвагу.